Шпакоўскі заяўляе, што некаторых з вядомых беларускіх палітвязняў могуць выпусціць, але толькі пры ўмове, што яны адразу з'едуць з Беларусі. Імёны само сабою не называюць, але раней мы ўжо разважалі. Ціханаўскага беларускія ўлады можа і не адпусцяць, а вось Бабарыку і Калеснікаву цалкам магчыма. Гэтая заява на самай справе вельмі важная, бо зразумела, што не сам чырвонатвары дэпутат яе прыдумаў. Шпакоўскі ўвогуле цікавы тым, што гэта персона, якая не вядзе нейкай асабістай палітычнай гульні. Ён не пляце інтрыгі, не падседжвае так званых калег, а смірненька чакае загадаў, а пасля сумленна іх выконвае. Карацей, гэта класічны персанаж фармату «Родзіна сказала надо, камсамол ответил есть». Цяпер галоўнае пытанне, якая частка радзімы загадала Шпакоўскаму агучыць тэзіс пра вызваленне вядомых палітвязняў і новыя ўмовы. Бо ёсць верагоднасць, што гэта новая пазіцыя Лукашэнкі, які вельмі спадзяецца, што зможа зняць санкцыі з калійнай сферы, бо яны для яго супербалючыя. Гэта максімальна дзейсны рычаг, і таму Лукашенко хоча выгандліваць вызваленне ад санкцый праз вызваленне нават самых вядомых сваіх апанентаў. Тым больш, прыклад Ціханаўскай паказвае, што апазіцыянерам за мяжы ўплываць на сітуацыю ўнутры Беларусі атрымліваецца так сабе. Але ж ёсць і версія, што такім чынам Шпакоўскі агучвае хутчэй не пазіцыю столькі асабіста Лукашэнкі, колькі яго сілавога блока. У дадзеным выпадку Шпакоўскі тлумачыць, умоўна кажучы, ястрабам, чаму такія сакрэтныя перамовы ўвогуле патрэбныя. Тлумачыць Расіі, што Мінск нават не думае перабягаць на бок захаду, і паясняе грамадству, які фармат здзелкі беларуская адміністрацыя і сілавыя структуры лічаць бяспечным для сябе.